А беларускія школьнікі тым часам чытаюць вершы народнай мове. Сёння нагучала ў сталічнай гімназіі нумар 4, дзе адбыўся другі этап рэспубліканскага конкурсу юных чытачоў. Вучні 7-х і 8-х класаў сустрэліся, каб выканаць адзін з твораў беларускай літаратуры і пазмагацца за прызавое месца. Лепшыя ўдзельнікі конкурсу пройдуць у фінал праекта, які адбудзецца ў маі. Было вельмі складана адабраць, канешне, 30 фіналістаў. Увогуле на конкурс прыйшло 2048 відэазапісаў з усёй краіны. Наша журы зрабіла немагчымае, адабрала ўсяго 30 лепшых. Сёння мы вызначылі 5, і з імі ўжо сустрэнемся на рэспубліканскім фінале. Лепшых дэкламатараў адзначылі каштоўнымі прызамі, мабільнымі тэлефонамі. Асноўная мэта праекта – адкрыццё цудоўнага свету беларускай літаратуры для дзяцей і падлеткаў.